5-й год ужо сапраўды традыцыя. Свята ўшанавання ветэранаў органаў і падраздзяленняў па надзвычайных сітуацыях было ўстаноўлена прыказам міністра 20 мая 2011 і такім чынам змяніла былую назву Дня савецкай пажарнай аховы. Сёння ў адным толькі Брэсце 300, а ў цэлым па вобласці 560 чалавек, паціскаць руку якім гонар, бо менавіта гэтыя людзі дбаюць пра нашае з вами спакойнае жыццё. У нас сегодня самый старший, бывший начальник отдела пожарной охраны Иван Семенович Сыч, которому уже, слава богу, 85 лет. Ветэранскія арганізацыі, што аб'ядноўваюць супрацоўнікаў МНС, існуюць у кожным раёне вобласці і, зразумела, у самім абласным цэнтры. І члены гэтых арганізацый не складаюць сябе абавязкі, а працягваюць актыўна жыць і актыўна працаваць, назіраць за тактычнымі вучэннямі, весці прафілактычную работу, аналізаваць сітуацыю ў краіне, каб пасля даць годную справаздачу маладзейшым калегам. Вот мы проверяем жилой сектор силами Белорусского добровольного пожарного общества. Изготовлены такие жилетки красивые, униформа. Наши ветераны посещают жилые дома одиноких, престарелых, социально незащищенных категорий граждан, ведут инструктивную, разъяснительную работу, дают информацию действующим органам МЧС, где какие есть нарушения, над чем надо работать и так далее. Поэтому мы стараемся не дремать. Я скажу, что таких рекомендаций много поступило. Мы их довели до Министерства по чрезвычайным ситуациям, и они сегодня реализуются. Дякую Богу за тых, хто разом з Неапалімай Купінай бароніць нашыя дамы ад пажару і нягод. І светлая памяць тым з іх, хто ўжо не з намі. Алеся Зелянко і Сергей Мацвейчук, телерадиокомпания «Брест».